Літаратурныя ночы з Васілём. Усім прывітанне, цудоўнай ночы, сапраўды ноч сёння лагодная, утульная. Мы тут у цэнтры Варшавы, людзі тут святкуюць, нешта адзначаюць, все радасныя. Адчуванне суцэльнага свята. І адчуванне свята і ў мяне, бо літаратурныя ночы пачынаюцца і працягваецца наш серыял пра Максіма Богдановича. І, спадзяюся, цудоўнае свята ў нашай спадарні Алены. Цудоўны вечар, цудоўны настрой. Так. І ў спадарні Ася, якая за пультам гукарэжысёра наўняма шыроко ішлі паветраныя пацалункі, і ў спадарні Александры. Вось, гэта значыцца, радыёсерыял пра Максіма Богдановича працягваецца. У мінулай серыі мы гаварылі пра змаганне нашага героя з нашай Нівай, якая ніяк не хацела друкаваць яго наватарскія творы. Але ў канцы жніўня 909 года, дзякуючы заступніцтву маладога крытыка Сергея Полуяна, які, як мы памятаем, проста ультыматыўным тонам, можна сказаць, загадаў нашым ніўцам выцягнуць з архіва творы Богдановича, сітуацыя для нашага героя мяняецца. І вось, пачынаючы з верасня, ці не штотыдзень на старонках гэтай газеты з'яўляюцца творы Максіма Богдановича. І ён радаваўся. Да што там казаць, ён быў проста шчаслівы. Адзінае, што засмучала яго радасць, гэта тое, што з пачатку сакавіка 1909 года ён пачынае хварэць на сухоты. І паводле ўспамінаў яго бацькі Адама Егоровича... К весне 1909 года, кажется, я не ошибаюсь, у него начал развиваться в легких туберкулезный процесс. Температура повышалась, кашель и показывалась кровь из горла. Лечивший его доктор Бернт хрипов в легких не слышал. Анализ мокроты не дал положительных указаний, но внешние зловещие симптомы были налицо. По совету врачей я повез его в Ялту и поселил в пансион на молочной ферме «Шалаш», место близ Аутки. Место на значительной высоте довольно благоприятное для слабогрудых. Ялтинский врач, фамилию я забыл, нашел, что туберкулезный процесс в легких начался, но дело еще в начале, вылечится. Прописал лекарства, с тем я его и оставил. Як часто нам абяцаюць, што ўсё будзе добра, што хвароба вылечыцца. Дактары часта гэта такія светлыя падманшчыкі. Іх задача не столькі нас лячыць, колькі працягваць нашу веру ў тое, што ўсё будзе добра. Это анёлы добрай надзеі. Дык вось, Богданович веры ў тое, што ўсё яго будзе як мае быць, і жыццё ў шалашы было даволі вясёлым. Тут Максим Адамович пазнаёміўся з адной дзяўчынай. Все кажуць, што она была такая некая захопленая, містычна настроеная. І, па сутнасці, гэта было яго першае каханне. Ну, праўда, каханне яшчэ платанічнае. Дзяўчыну звалі па ініцыялах М.А. Кіцыцына. Чаму М.А.? Таму што мы не ведаем пра яе нічога. Мы не ведаем яе сапраўднага імя. Мы не ведаем, як яе завуць па бацьку. Вось, ніякіх фотаздымкаў не захавалася. Мы толькі знаем, што Максім праводзіў з ёю час, вось, за рознымі містычна-рамантычнымі настроямі і размовамі. І прафесор Замотін так пра гэта пісаў. Дзяўчына была захопленая і містычна настроеная. Некаторы час, жывучы ў Яраслаўлі, ён падтрымліваў з ёй перапіску і часамі з прычыны яе поглядаў, якія наводзілі яго на розум, зачароўваўся з пытаннямі да Адама Юровича звяртаўся. Гэта сяброўства цягнулася і ў студэнцкія яго гады, калі сама яго карэспандэнтка была ўжо слухачкай на вышэйшых жаночых курсах. Ёй прысвечаны верш 1909 года «Цемень». На думку Адама Юровича, да яе ж звернуты трыялет, напісаны на адвароце фатаграфічнай карткі «Я больны бескрыдлаты паэт», які таксама адносіцца да 1909 года. Разгледзім верш «Цемень». Цікава, от пра што ён? Зараз мы вам яго прачытаем. Я сяджу без агню. Я стаміўся, прамок. Над зямлю імгла,
У душы маёй змрок. Ой, як пуста ў ёй. Ой, як холодна жыць. Але вось цераз цемень маланка блішчыць. Асвячае мне вобраз Хрыста, яго крыж. Ажываеш, здаецца, душою гарыш. Але толькі чаму ж так малы гэты час? Зноў навокал цемень, свет зірнуў і пагас. Не глядзіць на мяне ясны вобраз Хрыста. Над зямлёю імгла, у душы пустата. Вось такі верш дастаткова, думаю, нават такі дэкаратыўны, таму што мы ведаем, што Богданович спакойна ставіўся да рэлігіі, спакойна ставіўся да розных такіх дэкадэнцкіх містычнасцяў. Хутчэй за ўсё, яго проста цікавіў вобраз гэтай Кіціцынай, ён прысвяціў ёй гэты верш і проста хацеў спадабацца. І напісаў тое, што яна хацела пачуць. Вось і ўсё. А даволі, дарэчы, паводле Паліны Качатковай, можна ўявіць размовы, якія вяліся паміж маладымі, інтэлігентнымі, ужо асуджанымі на хуткую смерць людзьмі. Пра несмяротнасць душы, вечнае жыццё. Гэтая дзяўчына памерла яшчэ пры жыцці нашага героя. Больш пра яе мы нічога не ведаем. Як я ўжо казаў, не захавалася ні фотаздымкаў, перапіска згубілася разам з архівам паэта, прыватнасці розныя забытыя. Але вось не забыўся яшчэ адзін верш, які ён ёй прысвяціў. Менавіта верш, які называецца «Я больны бескрыдлаты паэт». Я больны бескрыдлаты паэт, помню раз, пазабыў сваё гора. Гэта чуда зрабіў ваш прывет. Я больны бескрыдлаты паэт. Мо жыцця майго верш ужо спет, дык няхай вам хоць песня гавора, як больны бескрыдлаты паэт на гадзіну забыў сваё гора. Вось пра што Богданович тут казаў. Яму спадабалася гэтая дзяўчына, ён усімі сіламі хацеў ёй спадабацца. Ён не хацеў, каб яна яго кідала, ён хацеў працягваць ліставанне, ён хацеў быць з ёю. Вось пра што гэта гісторыя. Ён як бы гэтым усім кажа: не зыходзь, не ідзі. І зараз мы пачуем тоесную па настрою песню гурта «Акіяна Эльзы», якая была змешчана на 9-м і апошнім на дадзены момант студыйным альбоме гэтай групы, які альбом быў выпушчаны ў 2016 годзе. Песня «Не іды, не зыходзь», калі ласка. Тільки ця ніч не йди, побудь собою. Я твою тайну пізнаю із 1000 облич. Може, склалось між нами, може, як дивно з нами все сталось, може, так просто склалось, що ангелам вдалось не все. Не йди темної ночі, ми відкриваєм з тобою Едем навмання. Сльози твої дівочі
сталось між нами, Боже, як швидко з нами все сталось, може, нам так просто здалось, що ангелам вдалось не все. Я благаю, не йди, не йди, не йди, не йди, ти мене не йди, не йди, не йди, не йди. Не мог доўга патанаць Максім Богданович у тумане суму, містыкі і гэтай марнатраўнай журбы. Ён быў не такім на самай справе. От Янка Купала мог пісаць вершы поўныя болю пра каханне, пра гэтую дзяўчыну, якая як сапраўдная здрадніца паступае, калі кідае хлопца. Богданович быў не такі. Гэта была, невялічкая такая гульня, не больш таго. Ён шмат друкуецца ў нашай ніве. Ён становіцца сталым супрацоўнікам ярослаўскай газеты «Голас», дзе друкуе і артыкулы, і файныя фельетоны. Адзін з такіх цудоўных фельетонаў называўся «Пра канцэрт Яна Кубеліка». Гэта быў знакаміты чэшскі скрыпач. І пачынаючы з гэтага допіса, з гэтага фельетона у Максіма Богдановича з'яўляецца такая любімая тэма. Это проціпастаўленне сапраўднага мастацтва, сапраўднага мастака, творцы і сытай публікі, якая бачыць все, што заўгодна, акрамя праўдзівай паэзіі і праўдзівага хараства. Крытыкі заўсёды ў Богдановича былі паказаны з сатырычна-гратэскнага боку, і ён сам склаў некалькі вершаў, прысвечаных гэтым крытыкам. Напрыклад, верш крытыку называю яго умоўна нумар 1. Дарэмна ловіце вы ў клетку матылька, каб лепей скрыдлы разглядзець. Ударыўшы, па мне іх сеть, і яркі пыл сатрэ няспрытная рука. Вось. Альбо, напрыклад, вось гэты верш, таксама крытыку, назовем яго нумар 2. Чылінец статуй не рабіў, а толькі статуэткі. Аднак артыста шчыры быў. Чыліні статуй не рабіў, ці чуеш, крытык едкі. Дарма ты трыялет ганьбіў. Чыліні статуй не рабіў, а толькі статуэткі. Як гэта важна, як мы ўсе любім упадаць у нейкі пафас. Калі я вучыўся ў акадэміі мастацтва, колькі я чуў там пафасу, колькі я там чуў такіх думак, што сапраўдны спектакль павінен несці нейкія важныя, важкія, магутныя, такія нейкія псеўдаінтэлектуальныя ідэі. А ў 60-е гады у нас, 1900, лічылася, што сапраўдны празаік гэта той, хто напіша нейкую эпапею. Вось, Богданович яшчэ ў 1909 годзе сказаў, што мастацтва, яно не вымяраецца памерамі. Мастацтва вымяраецца якасцю, стылем, вось чым. Таму можна стварыць статуэтку і застацца ў гісторыі. А можна напісаць шмат усяго і знікнуць праз секунду, як ты ўсё гэта напісаў.
Дарэчы, Максим Богданович смяяўся з гэтых крытыкаў, але сам, калі ператвараўся ў крытыка літаратурнага, быў дастаткова бязлітасны. Гэта быў першы бязлітасны беларускі крытык у нашай гісторыі. Дык вось, у пачатку 1911 года ён піша, гэты яшчэ 19-гадовы юнак, ён піша фундаментальны артыкул «Глыбы і слаі», які быў змешчаны ў лютаўскіх нумарах нашай Нівы, там у некалькіх нумарах, а як мы ведаем, наша Ніва цяпер усё друкавала, што ім даваў Богданович. Вось. І ў гэтым артыкуле ён дастаткова смела піша пра нашых класікаў. Ну вось, напрыклад, думкі, яшчэ раз падкрэслю, 19-гадовага Максима Богдановича пра ўжо 29-гадовага і ўжо прызнанага класіка Янку Купалу. Пачаў ён з шурпатых вершаў, амаль не зусім зліваўшыхся з тагачасным слоем беларускай паэзіі. Напісаныя пад бурачка, залішне расцягненыя, слаба адпрацаваныя з боку формы і мовы. Яны ўвесь час перапявалі некалькі адных і тых жа тэм. Але не кволасць таленту, а толькі як бы нейкая нядбаласць выглядае зусюль. Не раз і не два прабівалася там яркая і моцная думка, пара другая поўных пачуцця і зычных вершаў, хаця яны, праўду кажучы, зараз жа і знікалі быццам і з'яўляліся толькі для таго, каб лепш кідаліся ў вочы агульная слабасць вершаў. Вершаў цаліком добрых з боку формы ў Купалы і цяпер яшчэ няшмат. Да таго ж і замест іх не адзначаецца асаблівай глыбінёй і надзвычайнасцю, складаючыся з старых грамадзянскіх і горкаўскіх матываў ды з водгукаў так званага мадэрнізму, але ўсё ж такі талент Купалы узрастае, пашырае круг сваіх тэм і ўжо не галосіць, ці лепей не толькі галосіць, а ўжо павявае смеласцю, жыццёвай сілай. Вось так ён пахваліў Янку Купалу. Думаю, Купала, конечно, быў вельмі ўсцешаны, што нейкі 19-гадовы хлопец з Ярослаўля так вызначыў яго творчасць. А вось што піша Максим Богданович пра Якуба Коласа. Тэмаў у Якуба Коласа вельмі мала. Бедныя вобразы роднага краю, доля нашага народа, турэмныя думкі і жыццё. Вось, здаецца, і ўсе тэмы яго твораў. Ужываючы іх бадай шмат разоў, ён не можа не паўтарацца не толькі ў агульным змесце вершаў, але і ў асобных фразах і вобразах. Напрыклад, яшчэ ў нумары 3 нашай долі мы чыталі, што на каменку корч пылае. Але зусім гэтак жа пылае ён і ў вершы маці. Глянь бы на верш «У школу», і там пабачым ярка на каменку смольны корч пылае. Гэткія паўтарэнні яшчэ болей павялічваюць аднатоннасць вершаў і без таго не блішчущых ані красой формы, ані яркасцю мовы, ані вобразнасцю зместу. Як артыст, мастак Колас не стаіць вельмі высока і не ў пекнасці формы, мовы ці малюнку хаваецца цэннасць яго вершаў, але ў праўдзівай, далёкай ад усякай фальшы любові да бацькаўшчыны. І Якуб Колас, як мы ведаем, далей уже пасля 13-го, пасля 14-го года ён будзе здзіўляць нас тым, што ён стаў адным з самых разнапланавых пісьменнікаў. Вось. І шкада, што Максим Богданович гэтага не заўважыў і не ўбачыў у 1911 годзе. А вось што Богданович піша пра вядомага на той час байкапісца Альберта Паўловіча. Руху ўперад няма і ў жартах Паўловіча. Куды ні зірні, ўсё той жа куртаты змест, гумар которага зусім знікае ў надзвычайна расцягнутых вершах. Усё той жа валючыся з ног рытм, тыя ж абы як только падабраныя рыфмы, ёсць і русізмы, ёсць і зусім незразумелыя месцы. Мусіць, і сам Паўловіч разумее духоўную і артыстычную беднасць сваіх вершаў, бо, згуртаваўшы іх летась у зборнічак «Снапок», шмат чаго туды і не памясціў. Але і пасля гэтага вартасць кніжкі асталася вельмі невялікай.
Цікава, калі Богданович упікае Павловича за гэты русіцызмы, бо у самога наша героя гэтых русіцызмаў таксама хапала і хапала. Вось, а што Максим Богданович кажа пра іншых пісьменнікаў-нашаніўцаў? Ёсць тут і даўнія знаёмыя Алесь Гарун, Гальяш Леўчык, стары Улас, перапяваючы коласа Цішка Гартны, ёсць і некалькі новых імён, Чарнышевіч і Піліпаў, але ніхто з іх не даў нічога асабліва яркага. Адна толькі Канстанцыя Буйла абяцае развівацца ў праўдзівы асабісты талент. І вось гэта вельмі важна. Канстанцыя Буйла, якой тады яшчэ было толькі 17 гадоў, якая ў 1913 годзе выдасць сваю кніжку «Курганная кветка». Гэта будзе першы ў нашай беларускай паэзіі прыклад эратычнай паэзіі. Яна сапраўды з іх пакуль адна з самых арыгінальных, цікавых і адметных. І ўвогуле 13-14 год гэта новая фаза ў нашай літаратуры. Таму што ў 13 годзе з'яўляецца кніга «Курганная кветка» ў Канстанцыі Буйла. У канцы 13-га, пачатку 14-га, гэта я забягаю наперад, выходзіць кніга «Вянок» Максима Богдановича. Гэта таксама рэвалюцыя ў нашай паэзіі. І ў 14 годзе рэвалюцыйны ў плане прозы, выдатны, шыкоўны з'яўляецца зборнік Максима Гарэцкага. Так што 13-14 год гэта пералом. І тут вельмі важна, што Богданович адзначыў менавіта Канстанцыю Буйла. Не здарма. Вогуле, чаму он быў такі суровы да нашай літаратуры? Таму што хацеў, хутчэй за ўсё, каб яна выйшла, як мага хутчэй выйшла з этой багушевіцкай калыскі і нарэшце пайшла ў свабоднае еўрапейскае плаванне, у якім галоўная стыль, а не змест, нечаканая думка, вобраз і метафара, а не проста дэкларацыя. А сам беларускі пісьменнік павінен не перапяваць вядомае, а нарэшце набыць самастойнае дыханне. А каб стаць самастойным, безумоўна, трэба шмат вучыцца, трэба стаць сапраўдным прафесіяналам. Богдановича злавала, што нават такі таленавіты Янка Купала часам піша вершы, складае вершы з аднаго налёту, з аднаго дубля. І бывае атрымоўваюцца шэдэўры, бывае атрымліваецца, як здавалася нашаму герою, нешта, не зусім, магчыма, такое цікавае. А яму хацелася, каб нашы пісьменнікі ўсё ж такі былі больш працавітымі ў плане формы, ў плане творчасці. Каб яны ставіліся да літаратуры з такой жа стараннасцю і сур'ёзам, як, напрыклад, ставіўся да музыкі геній эпохі класіцызма, кампазітар Антоніо Сальери. І зараз мы пачуем яго канцэрт для фартэпіяна, складзены ў 1773 годзе, частка другая «Адажио». Антоніо Сальери.
Антоніо Сальери. Зараз вы чулі твор гэтага цудоўнага кампазітара. Ён быў напісаны, калі Антоніо Сальери было 22 гады, і ўжо ў 22-23 гады ён быў адным з самых галоўных кампазітараў Вены. Вена — гэта сталіца оперы. Вена — гэта сталіца, музычная сталіца ввогуле Еўропы тады была. І Сальери быў адным з самых такіх паважаных кампазітараў таго часу. Як вы ведаеце, гэты кампазітар быў абняслаўлены у першую чаргу расійскім паэтам Пушкіным, які ў малых трагедыях вывеў яго такім проста подлым забойцам, зайздроснікам, які атруціў Моцарта. Пасля Пушкіна ўсе як адзін лічылі Сальери не іначай як амаральнай істотай, чыю музыку не варта выконваць. Сальери і пасрэднасць сталі сінонімамі. А на пачатку 1980-х гадоў гэтая думка замацавалася з яшчэ большай сілай, калі драматург Пітер Шафер напісаў п'есу «Амадэй». Яна з поспехам ішла на Брадвеі, атрымала шмат тэатральных прызоў Тоні. Затым Мілаш Форман 1984 годзе экранізаваў гэту п'есу і также назваў фільм «Амадэй» і атрымаў там шалёную колькасць Оскараў. І ўсе цвёрда вырашылі, што Сальери — гэта ўвасабленне самай што ні на ёсць пасрэднасці. Дык вось, Максім Богданович першым, можна сказаць, ввогуле першым у сусветнай культуры, хто парушыў гэты канон, і першы, хто даказаў, што творчы метад Сальери — гэта той метад, калі ты працуеш, калі ты імкнешся быць вельмі такім надзвычай дасканалым, што гэта адзінаправільны метад, асабліва для нашых творцаў. У 1911 годзе Максім Богданович складае свой унікальны верш, які называецца «Ліст да пана Ластоўскага». Даўно ўжо знікнуў дзень, ужо стаў незамкнуты, гарыць агонь, і сцень ад галавы маёй са сценкі мне ківае. У чорных рамках там сурова выглядае пісьменнікаў чарга. З іх кожны блізкі друг, хоць і нябачны ў вочы. Светлы круг над імі кінула газніца. Пазіраю я частам на яго, а там ізноў да краю стала прыходзіцца схіліцца і пачаць на белым аркушы далей ліста пісаць. Аб драмах Пушкіна кажу я ў ім. Не Мэр, не Фауст, не цар Барыс, а Моцарт і Сальери варушаць мозг мой. Здаецца мне, што тут Сальери атрымаў несправядлівы суд. Халодным розумам праняўшыся, натхненне ён мусіць тым губіць, так кажа абвіненне. Сальери ў творчасці ўсё хацеў паняць, ва ўсім упэўніцца, ўсё абмеркаваць, абдумаць спосабы і матэрыял, і мэту, і горача любіў сваю свядомасць гэту. У творчасці яго раптоўнага няма, аснова для яе спакойная дума. Але, аднак што шкодзіць тут натхненню? Прыемнае дае Сальери ўражэнне. Падобны зніцы ён у іскрах над зямлёю. Яна ўзразае змрок лукою залатою, гарыць бліскучая, ўся ў агні нясецца, а ў глыбіні сваёй халодная стаецца. Уменне да ігры Сальери здабываў празмерны нудны труд. Ці спраўдзе забіваў ён гэтым талент свой, як бачна з думак драмы. Адкажа і скрыпка нам, стаката, фугі, гамы, шмат год калісь на ёй Сальери вывадзіў і моцнай граннем тым і скрыпкі зык змяніў. Ямчэй яна гудзіць, пявучых згукаў сіла, праз доўгія гады яе перарабіла, і тымі спевамі ўся напаена, навекі чулаю зрабілася яна. Няўжо ж душы жывой маглі бы зыкі спева ў Сальери не змяніць, калі змянілі дрэва? Не, працай гэтую сябе ён развіваў. Сальери верны раб, который не схаваў свой талент у зямлю. Хай судны час настане, спакойна музе ён і проста ў вочы гляне, і будзе за любоў да здольнасці сваёй апраўдан музаю і ўласнаю душой. І Максім Богданович яго бліскуча апраўдаў. І зараз мы яшчэ пачуем фрагмент з музыкі Антоніа Сальери, арыя, якую спявае Чичилия Бартелі, з цудоўнай оперы «Буф», напісанай у 1772 годзе, «Выкрадзенае вядро». Слухаем! Son quella certa che vive
discrezioni deodato da cui non quando rompe le mastine il mio fiore di chiarvento il mio fiore di chiarvento e si sa e sta vivo e si sa e sta vivo c'è di primo e di timore sa di primo e di timore sa di primo e di timore. Максім Богданович мог себе дазволіць крытыкаваць сваіх калегаў, мог себе дазволіць спрачацца з Пушкіным, мог себе дазволіць у эстэтычным, культуралагічным, паэтычным сэнсе фактычна ўсё. Адзіная яго мара цяпер была гэта прыехаць на радзіму, убачыць жыўцом Вільню, нашаніўцаў, пачуць жывую беларускую мову, бо ён вучыў яе, не чуючы, як гавораць беларусы па-беларуску. Вось чым унікальнасць, вось чым складанасць была. Ён хацеў убачыць свой родны край, дзе ён не быў з 1890 года, 96 года, прабачце, і мара яго фактычна спраўдзілася. Але перад гэтым 1 чэрвеня ён заканчвае Яраслаўскую гімназію. Марыць паступіць на філалагічны факультэт Петербургскага універсітэта. Схільнасць да гуманітарных навук у яго была вельмі вялікая. Гэта азначае нават бацька. Я, конечно, знал, что к этой сфере знаний он стремился всей душой, но был вынужден решительно не согласиться на этот проект. Я не считал возможным при состоянии его здоровья отпустить его в Петербург, в город и со скверным климатом, и с затхлыми комнатами. Не считал возможным обречь его на скверное питание в студенческих столовых или сухоядие. И вообще считал необходимым иметь надзор за состоянием его здоровья и в моменты обострения болезни принимать решительные меры. Сверх того, на следующий год должен был поступить в университет его младший брат Лев, для которого, как математика, это было неизбежно. А двоих содержать в разных городах для меня в материальном отношении было непосильно. Он горячо возражал: прокурором быть не хочу, адвокатом не хочу, судьей не хочу, хочу быть литератором или ученым. Но доводы против были настолько серьезны, что я не мог разрешить ему поездку в Петербург. И тем самым факультет был для него предрешен. Он, хотя не хотя, был вынужден поступить в Ярославский юридический лицей, куда и подал заявление по выходе из гимназии. Увогуле, я хочу сказаць, што ў гэтай драматычнай сітуацыі, бачыце, бацька быў адзіны, хто мог уплываць на Максіма Богдановича, бо наш герой быў вельмі упартым. Ніхто не мог яго проста, пераадолець яго некую імпэтную ідэю, толькі мог бацька. І таму бацька сачыў, менавіта ён сачыў, каб Богданович, які ў гэты час ужо ўсё больш і больш пачынаў хварэць на сухоты, ён сачыў, каб ён правільна еў, каб яго сын добра апранаўся, цёпла апранаўся, каб не хадзіў у мокрых шаравіках, каб прымаў лекі, каб хто-нибудь іншаму сказаў: Богданович, прымі лекі. Той бы яго б не паслухаў. Ён слухаў толькі Адама Ягоровича Богдановича. Гэта быў ягоны адзіны такі аўтарытэт, адзіны настаўнік, адзінае вот всё. І ён быў вельмі удзячны свайму тату, што ўсё ж такі ён дазволіў яму паехаць на радзіму. І шчасце адбылося менавіта ў сярэдзіне чэрвеня 1911 года. Максім Богданович прыязджае ў Вільню. Упершыню пасля таго, як ён з'ехаў з Беларусі ў 4 гады, ён зноў тут, ён чуе беларускую мову. Ён просіць, каб яго выпраўлялі, таму што ён кажа з вялікім страшным акцэнтам. Вось. І тут ён, я думаю, адчувае, ён хоча тут быць, ён нават заявляе: я хочу памерці тут, я хочу жыць тут. І таму зараз тоеснае настрою, радаснаму настрою Богдановича мы пачуем таксама кампазіцыю гурта Нейрадзюбель «Тут-бай» альбо «Я памру тут». Прытым, што важна, гэта была першая беларускамоўная кампазіцыя гэтага гурта, які да гэта спяваў толькі па-расейску, і першы беларускі тэкст Александра Кулінковіча. Таму ўсё ўпершыню. Богданович упершыню ў дарослым узросце прыехаў у Беларусь і чуе беларускую мову. Кулінковіч упершыню ў 2002 годзе спявае песню «Я памру тут». Слухаем.
назіраю за ўсім паслядоўна. Бачу празрыста Москву і Коломну, светлыя вочы, нашае неба. Колькі жадаў, мне столькі не трэба. Я помру тут. Я помру тут. Я помру тут. Отсюда не збираться, розовые шиши, похож на халатца. Зеленые руки, крышки правят, их не убавить, и не заложить, и не проснуться, не озернуться. Я помру тут. Я помру тут. Я помру тут. Сторону мою, як мені бридка, не по годинах, а по хвилинах. Южные хвали, сонные розы, я пьяна и визи в Польшу не надеялся, а уже допоможе. Я помру тут. Я помру тут. Я помру тут. У чэрвені месяцы прыехаў Максім Богданович у Вільню, прыехаў акурат пад вечар. Ліхтарня ў свет у сіняй вышыне, вітрынамі зіяючыя крамы, кавярні, мора вывесак, як плямы анонсы і плакаты на сцяне. Кіпіць натоўп на жорсткім вулак дне, снуюць хлапцы, суючыя рэкламы, разносчыкі крычаць ля кожнай брамы, грук, гоман, гул, усё ракой імкне. А дальш за радам кас, ламбардаў, банкаў, агневакзала, павадка фурманкаў, віры людзей, сіпяшчы паравоз. Зялёны семафор, пакгаус, склады, заводаў коміны пад тьмой нябёс, о горада чароўныя прынады. Вацлаў Ластоўскі згадаваў, што пры першай сустрэчы з ім мне, кажа Ластоўскі, уразіліся яго вочы, яны такі былі праніклівыя, глядзелі, як быццам бы ваўнутр цябе. Усю ноч яны прагаварылі Ластоўскі і Богданович у нашай ніве, гаварылі пра ўсё, пра літаратуру, пра гісторыю, пра ўсе тысячы тэмаў, бо абодва былі абазнаныя шмат у чым. Вось, 2 ночы правёў ён у Вільні, 2 ночы правёў ён у рэдакцыі нашай нівы. Ластоўскі паказваў яму калекцыю Івана Луцкевіча. Асабліва глыбокае ўражанне на Богдановича зрабілі рукапісы старасветскіх славянскіх кніг і дакументаў, а таксама слуцкія паясы, які ён некалькі разоў пераглядаў. Гэта ёсць фундамент нашага адраджэння. Гэта і за 1000 гадоў будзе сведчыць аб нас. Казаў Богданович о помніках нашай старасветскай культуры. І менавіта пасля гэтых сустрэч нашай старасветчыны у Максіма Богдановича з'явілася серыя вершаў, месцы дзеяння якіх была акурат Вялікае княства Літоўскае. На чыстым аркушы пад вузенькім акном прыгожа літары выводзіць ён пяром, устаўляючы паміж іх чорнымі радамі чырвоную страку, усякімі цвятамі, разнакалёрныя галоўкамі звяроў і птах нявіданых з пляценнем завіткоў. Ён пакрашае скрозь. Даволі ёсць знароўкі, свае шматфарбныя застаўкі і канцоўкі, і загалоўкі ўсе, няма куды спяшыць. Парой ён спыніцца, каб лепей завастрыць пяро гусінае і гляне, светла сонца стаўпамі падае праз вузкае аконца і круціцца ў іх прыгожы лёгкі пыл, як сеняваты дым нявідзімых кадзіл. Рой хмарачак плыве, шырокімі кругамі ў небе ластаўкі шыбаюць над крыжамі, як жар гарашчымі, а
тут, каля акна, малінаўка пяе і стукае жаўна. І зною хіліцца, застаўку зноў выводзіць, няяркім серабром, нячутна дзень праходзіць, ужо хутка будзе ноч, і першая гвязда благаславіць канец прыгожага труда. Гэта сапраўднае адкрыццё Максіма Богдановича. Хавацца ад рэчаіснасці ў цеснай келлі – гэта не пакута, а шчасце. Сам Богданович і ў Ніжнім Новгарадзе, і ў Яраслаўлі хаваўся ад сваіх сямейнікаў, таварышаў, усяго свету у вузкім цесным пакоі, і там тварыў і быў шчаслівы. Богданович любіў адзіноту, любіў схавацца ад навакольнасці, каб тварыць свой унікальны свет. І браты Луцкевічы гэта цудоўна разумелі. Прабыўшы ў Вільні некалькі дзён, Богданович па запрашэнню братоў едзе на вёску. Яны запрасілі яго да свайго дзядзькі па лініі маці, дробнага шляхціца Вацлава Лычкоўскага, які меў свой фальварак Ракуцёўшчына. І паводле ўспамінаў Яніны Кахановскай, апрача дзядзькі Вацлава, у фальварку жыла яго сястра Ядвіся Русецкая, а ў тое лета гасцявала пляменніца Лычкоўскага, мая мама з 2-гадовай дачушкай Янінай. Богдановичу было 19, але ён ужо адпусціў бараду, каб выглядаць больш салідна. Дарэчы, ніхто з мастакоў не маляваў чамусьці Богдановича з барадой, а дарма. У Максіма закахалася цётка Ядвіся і рабіла маме сцэны зайздрасці. Она казала: калі я яму прапаную шклянку гарбаткі, ён адмаўляецца, а ў цябе ён бярэ. Словом, там Максім Богданович быў цэнтры ўвагі. Яго кахалі, яго любілі, яго паважалі. Ён у гэты час проста, вельмі натхняўся. Жанчыны адзначалі, што ў яго былі прыгожыя рукі, і шкадавалі, што ён не іграе на раялі, а таксама, што ён абыякавы да музыкі. Адзіную кампазіцыю, якую яны яму ігралі, якая яму падабалася, гэта быў твор Мендельсона «Песня без словаў». Праслухаем секунд 20 гэтага цудоўнага твора. Мендельсон. На вёсцы Богданович не марнаваў часу. Тут ён напісаў цыкл вершаў пра Вільню пад назвай «Места», таксама серыю вершаў пад назвай «У вёсцы», «Вераніка», нізку вершаў «Старая Беларусь», і там у гэтай нізцы вершаў «Старая Беларусь», дзе ёсць класічныя слуцкія ткачыхі, ёсць таксама дзівосны і верш, адзін з самых загадкавых твораў, дзе ўпершыню выведзены як герой Францішак Скарына. Верш называецца «Безнадзейнасць». Скарына, доктар лекарскіх навук, у доўгай опрацы на вежы сочыць зоры. Яны спрыяюць час. З рухавых рук Скарыны п'е адвар пан земскіх пісар хворы. І ўраз убачыў ён, што ізумруд пярсцёнку залатым на пальцы, штось імгліцца, што блеску ў ім нема. І з болем тут ён зразумеў, што ўжо к жыццю не вараціцца. Пра што гэты дзівосны верш? Пра тое, што ад смерці, калі яна да цябе прыйшла, ніхто не выратуе, нават сам доктар лекарскіх навук цябе не выратуе? Ці пра тое, што нават Скарыну могуць чакаць неўдачы? Альбо пра тое, што смерць робіць іх роўнымі? Шчыра кажучы, гэта не так і істотна. Цікавае само стаўленне нашага героя Максіма Богдановича да смерці. Ён пра яе гаворыць не з жахам, не з рамантычнай нарванасцю, а спакойна, нават іранічна. Ён нам кажа, што смерць трэба прыняць, зжыцца з ёй. І разумеючы, што яна непазбежная, а жыццё кароткае, не трэба яго гэтае жыццё марнаваць. Трэба кожны дзень шмат працаваць, каб пасля цябе засталося тое, па чым цябе ж будуць помніць многія гады, можа нават і стагоддзі, і тады ты сабе забяспечыш бессмяротнасць. Таму ў гэтым сэнсе гэта адзін, магчыма, з самых нават аптымістычных твораў. 1 ліпеня у нашай Ніве быў надрукаваны менавіта адзін з самых аптымістычных твораў Богдановича «Паміж пяскоў егіпецкай зямлі». Паміж пяскоў егіпецкай зямлі
Над хвалямі сінеючага Ніла ўжо колькі тысяч год стаіць магіла. У гаршку насення жменю там знайшлі. Хоць зернікі засохшымі былі, а ўсё ж такі жыццёвая іх сіла збудзілася і буйна ўскаласіла парой вясенняй збожжа на раллі. Вось сімвал твой, забыты краю родны. Зварушаны нарэшце дух народны, я верую, бясплодна не засне. А ўперад рынецца, маўляў, крыніца, которая магут на гучным кне, здалеўшы з глебы на прастор прабіцца. Вось, здалеўшы з глебы на прастор прабіцца, он верыў, што і мы так зможам праз стагоддзі прабіцца і закаласіцца, і стаць новай, моцнай еўрапейскай нацыяй. Паводле ўспамінаў гімназічная сябра Диодора Дябольскага. Он вернулся окрыленный. Мне думается, что лишь после этой поездки Максим почувствовал и понял, что он действительно белорусский поэт. А бацька яго пра гэта згадываў так. Картина белорусского возрождения была довольно безотрадной. Но он нисколько не унывал, наоборот, словно не замечал этой безотрадности и шаткости материальных предпосылок для дела национального возрождения и той огромной работы, которую предстояло сделать тем немногочисленным живым силам, которых успела выдвинуть народная стихия. Не только не унывал, но был полон бодрости и веры в светлое будущее своего народа, которому он не успел даже как следует приглядеться. За некалькі месяцаў пасля выезду з Вільні Богданович паслаў у рэдакцыю нашай Нівы рукапіс, у якім былі сабраны яго вершы, як некаторыя з раней друкаваных в нашай Ніве, так і на новым напісаныя. Рукапіс меў загаловак «Кніжка выбраных вершаў» з просьбай выпусціць гэта ўсё асобнай кніжачкай. У наступнай серыі мы пагаворым пра тое, як Максім Богданович змагаўся за тое, каб гэтая кніга выйшла ў друк, як ён ледзь не памёр у 1913 годзе, а таксама пагаворым і пра гісторыю стварэння яго такого скандальнага інтымнага дзённіка. Да сустрэчы, файных сноў, цудоўнага настрою. Для вас працавалі Алена, Добраныч. цудоўная спадарыня Ася и, конечно, спадарыня Александра, якая нас здымае. Ну а мы на развітанне паслухаем гурт песняры песню «Вянок». Веселей струится між шарота, речка, що тякає у ставок, у круг якої северний вянок, ще зелених, свежих хоть кораблик, плесняка для берегов ржавых, самотканый поясовый день, и лилеи расцвели в воде. Вярный вянок, речка, что тякає ставок, але сьогодні ходить калина, бо прийшла там млина на вершину. Вянок милей, вярний вянок, речка, що тякає ставок, але сьогодні ходить калина, бо прийшла там млина на вершину. Серця б'ється старий млинар, тройче бризнула водой на твар, і, уставивши на хвалі очі, приглушеним голосом шапоча, поклонюсь я тебе, царица, чистая студеная водица, ты течешь болотами и мхами, жовтими и сыпучими песками. Вянок, лилей, вярний вянок, речка, що тякає ставок, але сьогодні ходить калина, бо прийшла там млина дівчина. Вянок, лилей, вярний вянок, речка,
хмару океану, к выглядному острову Буяну. Там и ветер буйный не гуляет, там и солнце красное зяет. На замок их моцно замыкаю, ключ мора океан кидаю, як со дна